Прывітанне! Вы слухаеце падкаст «Лісты да мамы» ад культурна-асветніцкага парталу «Будзьма.орг». З вами Ганна Комар, і тут я распавядаю пра сваё жыццё ў Лондоне, а таксама дзялюся думкамі на розныя тэмы, ад радасцяў і цяжкасцяў эміграцыі да фемінізму, гвалту і адносінаў паміж дачкой і маці. Мамка, дарагая мамка, давай пагаворым пра дзявочае. Некаторы час таму я паскардзілася свайму партнёру на тое, як раздражняе мяне менструацыя, на што ён нагадаў мне пра яе сакральнасць і крыніцу жаночай сілы. Я падумала, што дажылася. Мужчына нагадвае мне пра сакральнасць маёй менструацыі. Вырашыла, што гэта трэба мяняць, і найперш напісала сваёй сяброўцы Сю, з якой мы перыядычна абмяркоўваем уплыў гармонаў на настрой і псіхалагічны стан. Сю даўно занатоўвае змены настрою, якія суправаджаюць яе на розных этапах менструальнага цыкла. Таму выпрацавала некую заканамернасць. Ці робіцца ад гэтага нашмат лягчэй? Трошкі робіцца, хаця б таму, што калі назіраеш гэтыя заканамернасці, то ведаеш, што ў некаторыя дні цыкла лепш трымацца ад прыняцця важных рашэнняў. У іншыя на пад'ёме намагаешся зрабіць па максімуму. У іншыя разумееш, што прэтэнзіі да партнёра ці крытыка ў дачыненні да сябе трошкі альбо моцна перабольшаныя. А дзесьці адмяняеш планы і прысвячаеш час сабе. Суі распавяла мне пра кнігу «Period Power. Harness your hormones and get your cycle working for you». В расійскім перакладзе она называется «Сила цикла. Как использовать непостоянство гормонов, чтобы жить на полную», написаную Мэйзі Хіл. Мне 35, і нарэшце хтосьці тлумачыць мне сістэмна і грунтоўна, а таксама натхняльна, як працуюць мае гармоны і рэпрадуктыўная сістэма. Я хаця б у 35 да гэтага прыйшла. А многія жанчыны пражываюць жыццё, не разумеючы сваё цела. І гэта дакладна не іх віна. Інфармацыі пра гэта амаль няма. Сяброўка, якая вучылася ў беларускім дзяржаўным медычным універсітэце, сказала, што ў іх падручніках нават не было раздзела пра рэпрадуктыўную сістэму. І студэнцтва мусіла рыхтаваць рэфераты. Цяпер інфармацыі відавочна больш. І, спадзяюся, будзе рабіцца яшчэ больш. Але не да ўсіх яна дойдзе. Напрыклад, папяровай кнігі «Сіла цыкла» няма ў продажы. Такія б на беларускую мову перакладаць. А кніга не толькі інфарматыўная. Яна натхняе мяне любіць і шанаваць свой арганізм, сваю жаноцкасць і свой менструальны цыкл. Таму што аўтарка па-навуковаму, але даступна тлумачыць, як гэта каштоўна. У шмат якіх культурах, і заходняе не выключэнне, менструальная кроў лічыцца чымсьці брудным, а менструацыя тым, чаго трэба саромецца і што варта хаваць. Аднак, калі падумаць, менструацыя – гэта прызнак здаровай і функцыянальнай рэпрадуктыўнай сістэмы. Дарэчы, ці ведала ты, што менструальная кроў утрымлівае вялікую колькасць ствалавых клетак, падобных на тыя, што знаходзяцца ў касцявым мазгу ці пупавіннай крыві. Іх можна выкарыстоўваць для клеткавай тэрапіі, напрыклад, для лекавання пячонкавай нездатковасці, пашкоджання спіннога мозга альбо інсульта. Нічога бруднага, зусім наадварот. Калі вывучыць свой цыкл, можна навучыцца выкарыстоўваць змены гарманальнага фону на ўласную карысць. Гармоны кіруюць жыццём усіх людзей, не толькі жанчын. Яны выдзяляюцца адмысловымі залозамі, падарожнічаюць па крыві і разносяць інфармацыю органам і тканкам, рэгулюючы нашае здароўе і паводзіны. У выпадку з менструальным цыклам ад узроўня розных гармонаў залежыць наш настрой, ступень сексуальнай узбуджанасці, змены на ўзроўні цела і паводзінаў. Нічога ненатуральнага, праўда? У мужчын таксама яны ёсць. І, напрыклад, робяць іх злымі, калі тыя халодныя. Мэйзі Хіл падзяляе цыкл на 4 сезоны. Зіма – уласна менструацыя. Вясна – фаза перад авуляцыяй. Лета – час вакол авуляцыі. І восень – прыкладна тыдзень перад менструацыяй. Яна настойвае на тым, каб адсочваць цыкл і занатоўваць фізіялагічныя і псіхалагічныя змены, якія суправаджаюць кожную фазу, каб узяць найлепшае ад кожнай. Усё жыццё нас вучаць думаць, што гармоны і рэпрадуктыўная сістэма будуць перашкодай на шляху да поспеху. Але гэта не так. Хіл настойвае на тым, што за гады, калі ў нас ёсць менструацыя, мы маем магчымасць зразумець, хто мы, вывучыць свае ўразлівыя бакі і развіць моцныя, ды наўпрост адчуць сябе дома ў сваім целе. Калі мы адсочваем менструальны цыкл, то вучымся чытаць сваё цела, а ў якасці бонуса атрымліваем падвышэнне самаацэнкі і паляпшэнне ментальнага здароўя. Гэты рэсурс дазваляе нам выявіць, да прыкладу, ці мы сутыкаемся з трывожнымі альбо дэпрэсіўнымі эпізодамі на пэўных этапах менструальнага цыкла, альбо адчуваем іх увесь час.
І адсюль зразумець, гэта гармоны абвастраюць наш стан, альбо нам трэба звярнуцца па псіхалагічную дапамогу. Хіла апісвае адзін выпадак, які добра ілюструе сувязь гарманальнага фону з псіхічным здароўем. Адна кліентка прыйшла да Хіл з такім назіраннем. Кожны раз з 19 па 22 дзень цыкла і перад самай менструацыяй яна адчувала моцную трывожнасць і дэпрэсіўны стан. Аналіз крыві паказаў, што арганізм кліенткі выпрацоўвае толькі палову неабходнага прагестырону, недастатковы, каб падтрымаць яе ў другой палове цыкла. Яна пачала прымаць біяідэнтычны прагестырон, палепшыла харчаванне і хадзіла на акупунктуру. У наступныя некалькі месяцаў яе стан значна палепшыўся. Пытанне, якое я задаю сабе, калі чытаю такія гісторыі. Можа быць, мая дэпрэсія і моцная трывожнасць таксама вырашаецца працай з гарманальным балансам, і праблема не ў маёй галаве? Цяпер у мяне зіма, і я паглыбляюся ў сябе, назіраю, як прыходзяць і змяняюцца думкі, занатоўваю іх, не спяшаюся рэагаваць, прыслухоўваюся, каб зразумець, што адчуваю і чаму. Ствараю спісы патрэбаў, жаданняў і планаў, адначасова лагодныя і ўпэўненыя. Мэйзі Хіл тлумачыць, што адбываецца з гармонамі, калі надыходзіць зіма нашага цыклу, менструацыя. За некалькі дзён да пачатку менструацыі ўзровень эстрагена і прагестэрона падае максімальна. Менавіта таму мы можам адчуваць сябе асабліва стомленымі, эмацыйна крохкімі, часам звыштрывожнымі. Нам можа хацецца плакаць, і нас кранае ўсё. Натуральнае жаданне схавацца ад усіх. Аднак, калі менструацыя нарэшце пачынаецца, мы можам адчуваць пэўную эмацыйную палёгку, нас адпускае. Гэта магчымасць узяць паўзу, даць сабе неабходную ўвагу, адрэфлексаваць накопленае за папярэднія тыдні, назапасіць новыя энергіі. І вось ведаць і магчы прадказаць, калі надыдзе наступны такі момант, таксама нашая перавага. Хіл раіць выкарыстаць гэты час, каб сфокусавацца на ўласных патрэбах, падумаць, чаго мы хочам ад жыцця і што нам патрэбна, каб гэтага дасягнуць, накідаць планы. Зіма менструальнага цыкла як панядзелак тыдня, калі вы распісваеце яго наперад, піша Хіл. Яна прапануе задаць сабе наступнае пытанне. Што даецца мне цяжка? Што я гатовая адпусціць? Куды мне варта накіраваць увагу? Чаго мне хацелася больш у сваім жыцці? На што ў сваім жыцці мне варта накіраваць больш энергіі? Аўтарка рэкамендуе адказваць на пытанні хутка, інтуітыўна, нават імпульсіўна і абавязкова запісаць адказы. Падчас менструацыі наша інтуіцыя абвастраецца, таму гэта цудоўны час, каб вызначыцца з накірункам у кар'еры, вучобе ці іншай важнай для нас сферы жыцця. Паслухаць сябе і адчуць сваё пакліканне. Шмат табе распавяла, шмат чаго яшчэ распавесці. І хоць эмацыйна я адчуваю ўздым, цела просіць адпачынку. Я паслухаю яго і завяршу сённяшні ліст, а пра астатняе распавяду ў наступным. Да наступнага ліста. Твая дачушка.